Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 14. Хімзавод «Кольцавый». Наступны прыпынак. Першае гомельскае монтажное управленне. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Першае гомельскае монтажное управленне. Наступны прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Наступны прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Наступны прыпынак. Дарожнік. Наступны прыпынак. Дарожнік. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Дарожнік. Наступны прыпынак. Радыёзавод. Наступны прыпынак. Радыёзавод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Радыёзавод. Наступны прыпынак. Энергазбыт. Наступны прыпынак. Энергазбыт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Энергазбыт. Наступны прыпынак. Завод «Централит». Наступны прыпынак. Завод «Централит». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод «Централит». Наступны прыпынак. Пагранічная група. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 14. Хімзавод «Кольцавый». Наступны прыпынак. Пагранічная група. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Пагранічная група. Наступны прыпынак. Вуліца Вайсковая. Наступны прыпынак. Вуліца Вайсковая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Вайсковая. Наступны прыпынак. Вуліца Сасновая. Наступны прыпынак. Вуліца Сасновая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Сасновая. Наступны прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Наступны прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Аўтобусны парк нумар 1». Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Аўтобусны парк нумар 1». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Аўтобусны парк нумар 1». Наступны прыпынак. Вуліца Чкалава. Наступны прыпынак. Вуліца Чкалава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Чкалава. Наступны прыпынак. Праспект Кастрычніка. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 14. Хімзавод «Кольцавый». Наступны прыпынак. Праспект Кастрычніка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Праспект Кастрычніка. Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Тацяна». Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Тацяна». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Тацяна». Наступны прыпынак. Моторарамонтны завод. Наступны прыпынак. Моторарамонтны завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Моторарамонтны завод. Наступны прыпынак. Абласная больница. Наступны прыпынак. Абласная больница. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 14. Прыпынак. Абласная больница. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт імя Сухога. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт імя. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 14. Прыпынак. Тэхнічны універсітэт імя Сухога. Наступны прыпынак. Гандлёвы дом Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Гандлёвы дом Рэчыцкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Гандлёвы дом Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Мікрараён Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Мікрараён Рэчыцкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Мікрараён Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Гіпермаркет. Наступны прыпынак.
Гіпермаркет. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Гіпермаркет. Наступний припинок. Мікрорайон Молодежный. Наступний припинок. Мікрорайон Молодежный. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Мікрорайон Молодежный. Наступний припинок. Сонячная. Наступний припинок. Сонячная. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Сонячная. Наступний припинок. Машинобудаўнічы каледж. Поважаныя пасажиры, троллейбус накіроўваецца по маршруте. Нумар 14. Хімзавод кальцавы. Наступны припынок. Машинобудаўнічы каледж. Осторожно, двери зачиняются. Припынок. Машинобудаўнічы каледж. Наступный припынок. Наступный припынок. Осторожно, двери зачиняются. Припынок. Наступный припынок. Радыёзавод. Наступный припынок. Радыёзавод. Осторожно, двери зачиняются. Припынок. Радыёзавод. Наступный припынок. Дорожник. Наступный припынок. Дорожник. Осторожно, двери зачиняются. Припынок. Дорожник. Наступный припынок. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Наступный припынок. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Осторожно, двери зачиняются. Поважаныя пасажиры, троллейбус накіроўваецца по маршруте. Нумар 14. Припынок. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Наступный припынок. Першае гомельскае монтажнае ўправленне. Наступный припынок. Першае гомельскае монтажнае ўправленне. Осторожно, двери зачиняются. Припынок. Зачиняются. Першае гомельскае монтажнае ўправленне. Наступный припынок. Хімзавод. Концовый. Наступный припынок. Хімзавод. Концовый. Осторожно, двери зачиняются. Припынок. Хімзавод. Концовый.